і Сына, і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца, і еднасць Духа Святога няхай будуць з вамі ўсімі. З духам тваім. Браты і сёстры, новы строй святыні гаворыць, што мы перажываем час нязвыклы, час Адвэнту. І можа, гэтая пустата бакавых алтароў, а таксама за намі няма кветак, мае пабудзіць нас таску да таго, што прыгожае, да гэтай прыгажосці, якую нам сапраўды хоча даць Бог. Гэтыя чатыры вянкі, якія тут якраз сімвалізуюць 4 тыдні надыходзячых святаў Божага нараджэння, маюць таксама нам задаць пытанне: сапраўды, сколькі свечак у маім жыцці ўжо гарыць? Гэтую святую імшу я справую за памерлага Часлава, адзін год па смерці, просячы для яго радасць жыцця вечнага ў валадарстве небесным. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся, Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся, Пане, змілуйся, Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Божа, просім Цябе, дай нам, верным Тваім, такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтаваліся да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень, далучаныя да Яго выбраных, маглі дасягнуць валадарства нябеснага. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Дзякую вялікі ксяндзу Аляксандру Фаміну, які спавядае. Калі хто бы хацеў скарыстацца сакраментам паяднання, можна гэта ўчыніць. Чытанне кнігі прарока Ераміі. Вот надыходзяць дні, кажа Пан, калі я выканаю абяцанне, якое абвясціў пра дом Ізраэля і пра дом Юды. У тыя дні і ў той час я ўзгадаю для Давіда парастак справядлівасці, і будзе ён чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У тыя дні Юда будзе збаўлены, і Ерузалем будзе жыць бяспечна, і назавуць яго: Пан наша справядлівасць. Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Да Цябе, о Пане, узношу я душу маю. Да. Тваю. Дай спазнаць Твае дарогі, Пане, і навучы мяне сцежкам Тваім. Вядзі мяне ў праўдзе Тваёй і навучы, бо Ты мой Бог і Збаўца. Да Цябе, о Пане, узношу я душу маю. Пан добры і справядлівы, таму паказвае грэшнікам шлях. Ён кіруе прыніжаных у справядлівасці і навучае пакорных шляхам сваім. Да Цябе, о Пане, узношу я душу маю. Усе сцежкі Пана — гэта міласэрнасць і вернасць для тых, хто захоўвае запавет і наказы Яго. Пан добразычлівы да тых, хто Яго баіцца, і запавет свой Ён адкрывае ім. Да Цябе, о Пане, узношу я душу маю. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Тэсаланікійцаў. Браты, няхай памножыць вас Пан і перапоўніць вас любоўю адно да аднаго і да ўсіх, якую і мы маем да вас, каб умацаваць сэрцы вашы беззаганнымі ў святасці перад Богам і Айцом нашым у час прыйсця Пана нашага, Езуса, з усімі Ягонымі святымі. І ўрэшце, браты, просім вас і молім у Пану Езусе, каб вы, прыняўшы ад нас тое, як трэба вам сябе паводзіць і дагаджаць Богу, як вы і паводзіце сябе, каб больш у гэтым узрасталі. Бо вы ведаеце, якія мы далі вам наказы ад Пана Езуса. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 Алілуя. Пакажы нам, Пане, сваю міласэрнасць і дай нам сваё збаўленне. Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Будуць знакі на сонцы і месяцы, і зорках, і на зямлі спалох народаў і змяшання ад гулу морскага хвалявання. Людзі будуць млець ад страху і ад чакання таго, што прыйдзе на свет, бо захістаюцца моцы нябесныя. І тады ўбачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці ў воблаках з моцаю і славай вялікай. Калі ж гэта пачне адбывацца, тады выпрастайцеся і падыміце галовы вашыя, бо набліжаецца адкупленне вашае. Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя пахмеллем і п'янствам і жыццёвымі клопатамі, і каб дзень той не застаў вас неспадзявана, як пастка. Бо ён прыйдзе на ўсіх, хто жыве на паверхні зямлі. Дык чувайце ўсе увесь час і маліцеся, каб вы маглі пазбегнуць усяго таго, што павінна адбыцца, і стаць перад Сынам Чалавечым». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Калісьці такі урывак кіна я бачыў, вельмі цікавы, падобны да сённяшняй Евангеліі. Ляцела птушка, которая вельмі моцна любіла рыбы. І убачыла, што на раке плыве брыла, кусок лёду. І ў гэтым куску лёду замороженная рыба. Прызямлілася на гэтую брылу і пачала сваім клёвам дзюбаць, каб выдзюбаць гэтую замёрзшую рыбу, якая внутри. Дзюбае минуту, другую, десятую, 15-ую, уже паўгадзіны. І чуе, і чуваць у гэтым фільме, што поток рэчкі узмагаецца ўсё хутчэйшы і хутчэйшы. Але рыба не паддаецца. Уже паказваюць здалека, што ёсць там вадаспад, з якога ў вадзе гэты кусок лёду. Але рыба не паддаецца, рыба, прабачце, птушка не паддаецца і далей дзюбае гэтую льдзіну, каб выдзюбаць гэтую рыбу. І ў пэўным моманце, калі гэтая льдзіна уже начинае падаць, птушка подумала: «Ну ўсё, трэба адлятаць». Калі гэта попробовала, здарылась так, што лапкі яе прымерзлі да гэтай брылы і не магла адарвацца. Разам з гэтай куском лёду паляцела ў прорву. В сённяшняй Евангеліі мы пачулі: «Зважайце ж на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжараныя жыццёвымі клопатамі гэтага свету, які на розныя спосабы пробуе з нашага сэрца украсці Пана Бога». І так, як я сказаў на пачатак святой Імшы, маем тут прыгожую дэкарацыю, маем пустыя бакавыя алтары, таксама пры Езусе нічога не знаходзіцца. Это мае узбудзіць нас таску аб тым, аб Езусе Хрысце, які не нарадзіўся 2000 год там назад, альбо не народзіцца цяпер 25 грудня, але які хоча нарадзіцца ў тваім і маім сэрцы. Каб гэтыя клопаты, чы можна ў кубак, які напоўнены вадою, наліць больш? Нельзя. Ведаем, каб мы ўзялі кубак і хацелі туда даліць кока-колы з вадою, то гэта кока-кола не мела бы такого смаку, які б нам хацелася адчуць. Трэба было бы на пачатак што зрабіць з гэтага кубка? Выліць воду. І таксама з нашага сэрца. Час Адвенту, час Вялікага посту, каб з нашага сэрца выліць усё тое, што дрэннае. І гэтым ёсць час споведзі, в якім Божая міласэрнасць в асаблівы спосаб хоча нас апружніць, выліць, каб мы вылілі ўсё тое, што дзесьці з нашага сэрца крадзе Пана Бога. Што ў сучасным свеце нас абцяжарвае? Тэлефон мабільны, о, добра. Розныя гаджэты, якія маем, гульні камп'ютарныя. Гэта ў нас абцяжарвае і крадзе з нашага сэрца што? Сапраўдную ласку. Для дарослых другія рэчы. І час вялікага Адвенту, прабачце, ласка, ёсць часам, каб мы сабе задалі пытанне. Ад чаго мы спробуем яшчэ раз адарвацца? Тое, што дзесьці нас адрывае ад Пана Бога. Што з'яўляецца для кожнага з нас гэтай рэчы? Гэта я вам не скажу. Як мы пачулі, гарыць адна свечка, але гэта наше жыццё. Мы ведаем, калі загарыцца усе чатыры свечкі, азначае, што ўжо блізкі час надыходу Езуса Хрыста. А сколькі гэтых свечак нас угарыць, а цяперка цішына. Чуеце ўсе, як пікае? Гэта сэрца капліцы яшчэ б'ецца. Сэрца капліцы яшчэ б'ецца. Сэрца Божа і будзе біцца да тых пор, пака мы па-сапраўднаму не захочам быць дзецьмі Божымі не толькі з таго, што мы прынялі калісьці хрост. Гэта ласка Божая, што там так усё здарылася, бо разрадзілася батарэя, якая мае падтрымліваць жывот гэтай усёй сігналізацыі. Але далей б'ецца, потому што пака яшчэ есть свет, калі мы яго адключым, перастане пікаць. Браты і сёстры, каб што-нибудь нас не адключыла ад гэтага свету. А што гэтым можа быць? Знаеце, такі Трунак як метанол, альбо іначай денатурат. Так званы спірт медыцынскі, альбо не толькі, які служыць там для працірання, для мыцця і так далей, і так далей. Ведаем, што такую рэч нельзя спажываць. Лекары дакладна гавораць, кожны, хто будзе спажываць, амаль кожны, можа страціць што? Почерк. Быць сляпым. Быць сляпым. Так вось, што з'яўляецца ў маім жыцці, што я трачу позірк і не бачу Пана Бога? Што з гэтым з'яўляецца? Вось вельмі важнае пытанне. Сапраўдная гісторыя, якая адбылася. Каліф, такі быў цар, даводца, пан Багдаду. Багдаду. Прыйшоў да яго калісьці пасланнік. І гэты пасланнік, закрыю дзверы, бо чуеце, калі так у гэтай цішыні паслухаць гэтае піканне, то сапраўды мяшае нам маліцца. Але часамі таксама, калі паглядзім сваё жыццё, якое на нас вядзецца, я ж не хочу глядзець, каб яно нам таксама нас не засмучала, што мы яго трохі неправільна вядзем. Прыйшоў да яго пасланнік. І гэты пасланнік гаворыць, што мой пан, czyli сын Чынгура, сын Чынгістана, это быў Хулагу, хоча заключыць пакт супакою, не будзе вайны. Давай падпішам. Але, каб гэты пакт дайшоў да паразумення, ты дай з свайго скарбніцы, з свайго сейфа штосьці, ну, што табе можа не патрэбнае, можа, штосьці, што менш важнае. Калі даведаўся каліф, што той хоча з яго скарбца что-то ўзяць, замардаваў этого, забіў просто, прырэзаў пасланца. Даведаўся пра гэта цар, сабраў вялікую армію, десяткі тысячаў, прыйшоў і разбіў у дашчэпы Багдад, горад. Да, знішчыў. Пан гэты, кароль, уцякаў, хаваўся, каб толькі яго. Не, яго злавіў. І закрыў яго, ведаеце дзе? У скарбцу, там, дзе гэта золата, брыльянты, і аставіў яго там паміраць. Калі той уже быў на апошняй хвіліне свайго жыцця, прыйшоў да яго, глядзеў, паказаў яму гэтае золата, брыльянты, гаворыць: «Ешь, спажывай. Видишь, бачыш, ты з голаду умираешь. Спажывай сваё добро, сваё золото, свае брыльянты, свае драгоценности». Сапраўдная гісторыя. Браты і сёстры, дзе маё сэрца? Часамі мы не можам даць кавалку сябе камусьці, а толькі думаем пра самых сябе. А потом кажам: не разумею, чаго нас так ніхто не любіць? Чаго ўсе з намі так клуцяцца, сварацца? Чаго нас так ненавідзяць? І так далей. Пытанне, кожны з вас няхай сам адкажа, чаму гэта ўсё так адбываецца. Я не буду. Під час Адвенту задае нам такое пытанне. Яшчэ раз прачытаю гэтыя словы. Зважайце на сябе, каб сэрцы вашыя не былі абцяжарныя пахмеллем і п'янствамі, жыццёвымі клопатамі, каб дзень той не застаў вас неспадзявана, як пастка. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцыі Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос. Паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, Якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Чакаючы прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы за святы Касцёл, каб, абвяшчаючы свету Евангелле, дапамагаў людзям сустрэцца з Хрыстом, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За святога Айца, каб Хрыстус, прыйсця якога мы чакаем, напаўняў свой свет сваім супакоем, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За наш народ, каб ён клапоціўся аб захаванні веры і нястомна паглыбляў яе, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашых блізкіх памерлых, за памерлага Часлава, каб добры і міласэрны Бог прыняў яго ў Валадарства Нябеснае, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, тут сабраных, каб перыяд Адвэнта паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Хрыстом, Цябе просім. Выслухай нас, Усемагутны вечны Божа, які прагне збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўненыя спакоем праз Хрыста, Пана нашага. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане наш Божа, прымі, просім, гэтыя дары, якія мы, дзякуючы Тваёй шчодрасці, атрымалі, і якія з сыноўнай адданасцю Табе ахвяруем. Учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Можна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. І Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары. Якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, Гасанна на вышынях. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові і разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Бог так палюбіў нас, што спаслаў нам, як Збавіцеля, свайго адзінароднага Сына. А мы смяемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся, змілуйся, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, адары нас супакоем, супакоем нас адары. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Клічу Цябе, Ангелы Ісуса, Твая зямля, што прагне вады, твой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. Зямля, што прагне вады, твой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. Клічу Цябе, Ты заўжды, каб навярнуўся да нас. Клічу Цябе, Пане, прыйдзі, Ісус, для Тваіх дзяцей. Зямля, што прагне вады жывой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. Як зямля, што прагне вады жывой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Як зямля, што прагне вады жывой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. Зямля, што прагне вады жывой, душа мая, і Ты можаш насыціць сэрца маё. Нумар 135. Божа, зоры свяціла, всесвятейший сила, присылай победителя, разве выступай Отца, от Отца, от Отца. Почитаючи я що загинув час, Отца. вечаром явіўся, як жаніх нам з'явіўся, выйшаў золоте Отца, Отца, Отца. Праблагутнай моцы Божай, сіле Слова верней Божай, мілай і Твой прарочы Отца, Отца, Отца. Молімся. Божа наш Ойча, няхай плённым будзе наш удзел у гэтай таямніцы, праз якую Ты вядзеш нас, зямных пілігрымаў, па дарозе да неба, і вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты. Праз Хрыста Пана нашага. Аб'явы. 3 снежня ў аўторак успамін святога Францішка Ксаверыя, святара. 6 ў пятніцу успамін святога Мікалая, біскупа. 7 ў суботу успамін святога Амброзія, біскупа і доктара Касцёла. Урачыстасць Безнаганнага Зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі ў гэтым годзе пераносіцца з 8 снежня на 9 у панядзелак. Да гэтай урачыстасці кожны дзень прыгатаўліваемся навеннай. Пасля святых імшаў у 19 гадзін у звычайныя дні, ў нядзелю пасля 10:30. Святыя імшы раратнія, якія распачынаем у нашай парафіі, як штогод, нічога не змянілася, у панядзелак і ў сераду у 6 гадзін і 45 хвілін з раніцы. І ў суботу ў 8 гадзін з раніцы. А для тых, хто не можа, таксама раратняя святая імша будзе вечаровая у 19 у чацверг. Кроме гэтага, таксама святыя імшы ў 19 гадзін кожны дзень адбываюцца ў парафіі. Заахвочваем асаблівым чынам дзяцей і моладзь да чыннага ўдзелу ў гэтых святых імшах. 22 снежня ў чацвёртую нядзелю Адвента у нашай парафіі традыцыйна адбудзецца вігілійны кірмаш. Заахвочваем усіх да чыннага ўдзелу. 3 снежня, гэта ў бліжэйшы аўторак, у 6:30 моладзь нашай парафіі будзе праводзіць раратную святую імшу і музычна, і чытаць літургічна у катэдральным касцеле імя Найсвяцейшай Панны Марыі, на якую сардэчна запрашаем, калі хто жадае. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, каб яны маглі поўна і годна перажыць надыходзячыя святы. Праз увесь Адвент можна прыступаць да святой споведзі, не толькі праз увесь Адвент, але заўжды паўгадзіны перад святой імшою, калі ласка, не адкладвайце споведзі на апошні момант, бо вядома, тады гэтая споведзь толькі такая, як каб перад Панам Богам адстукаць, як мы гаворым. Можна да 15 снежня прыносіць рэчы на Карытас, таксама прадукты харчавання і доўгатэрміновым часам дзейнасці. Адарацыя Пана Езуса на Свяцейшым Сакрамэнце кожны дзень з 14 до 19. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў да князя усіх анёлаў, czyli святога арханёла Міхала. Першы чацверг месяца ад паклікання да службы святарскай законнай, а таксама за службу літургічную алтара, пятніца да Найсвяцейшага Сэрца Езуса і субота да Найсвяцейшай Панны Марыі. Дзякуем за ахвяраванні, складзеныя на будову, за супольную і індывідуальную малітву, за спевы, аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, таксама тым, хто дзежурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей, за дабрадзеяў, ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Апякунка наша, Суцяшальніца наша і Заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Цяпер адбудзецца першую нядзелю Адвэнту благаслаўленне аплатак на вігілійны стол. Тыя, што знаходзяцца па правай маёй старане, такая каробачка, там адна аплатка. Тыя, што знаходзяцца па левай маёй старане, там дзве аплаткі. Калі хто бы хацеў, там ёсць таксама картачка з малітваю, а таксама з найважнейшымі інфармацыямі адносна нашай парафіі. Калі ласка, сена з'явіцца таксама пазней, будзе асобна, не так як год таму назад, асобна пахована, калі хто бы жадаў на стол вігілійны, вядома, так традыцыя гаворыць, каб палажыць пад аплаткі сена. Дзякуем Табе, Божа наш Ойча, за хлеб, плод, плён зямлі і працы рук чалавека, які сабярэ нас пры стале, падобна як збірае нас в адно каля алтара стала эўхарыстычнага. Благаславі гэтыя аплаткі, якімі мы будзем дзяліцца паводле старажытна-хрысціянскага звычаю і выказваць святочныя зычэнні. Пане, Ты вучыш нас, каб, дзелячыся хлебам з іншымі, мы дзяліліся таксама асабліва з патрэбуючымі любоўю, спагадай і спакою. Адары ўсіх нас дарамі дасканалай любові да Цябе і да бліжніх, і навучы праслаўляць Тваю айцоўскую дабрыню. Праз Хрыста, Пана нашага. Прыміце Божае благаслаўленне, добра, што ёсць усе ахвяры складзеныя з аплаткаў, будуемся. Дзякую ўсім за ахвяры. Я таксама на гэтым тыдні выязджаю на рэкалекцыі. Першы тур гэта будзе ў Валбжыху, а пад нямецкую граніцу. У трэцюю нядзелю Адвэнта буду недалёка Кельц. Таксама там буду абвяшчаць Божае Слова. Аддаюся пад вашы малітвы. Да вас прыедзе ксёндз Аляксандр. Я гавару: «Не бейце яго моцна», потом прыязджаў. Прыміце Божае, добра, што вы ёсць. Пан з вамі. І з духам Тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. За нашых блізкіх памерлых, за памерлага Вячаслава, Анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. Зачала Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вось я, слуга Панская. Няхай мне станецца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. А Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Маліся за нас, Святая Багародзіца. Сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся, Усемагутны вечны Божа, просім Цябе, улій у нашае сэрца Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне, Уцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз мукі Яго і крыж былі даведзеныя да хвалы ўваскрашэння, праз Хрыста, Пана нашага. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыненне. няхай адпачываюць у супакоі вечным. Дзякуй вялікі яшчэ раз ксяндзу Аляксандру Фаміну за паслугу ў канфесіянале. Заспяваем на заканчэнне. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі нам новага святло, і што прыйдзі, няхай будзе радасць, Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі нам новага святло, і што прыйдзі, няхай будзе радасць, Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі нам новае святло, прыйдзі, і няхай будзе радасць, Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі нам новае святло, прыйдзі, і няхай будзе радасць, Духа Святога Твайго. Няхай будзе пахвалёны Свяцейшы Сакрамант, Адзінае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Для